Капскі расказаў, на што гульцы Батэ выдаткуюць грошы за перамогу ў Кубке краіны. І гэта не машыны ці дамы, ўсё даволі сціпла. Стасевіча працягваюць ганьбіць. Ён все яшчэ дае пакаяльнае інтэрв'ю. І што дзеці з так званай ДНР робяць у МЛ Віцебск і чаму клуб вырашыў прыбраць звесткі пра гэта. Гэта YouTube канал Шаснок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім, рушым наперад. Давайте пачнем з невялічкай рэфлексіі па футбольнаму Кубку Беларусі і перамозе там Батэ. У мінулым выпуску я казаў, што кіраўнік клуба Андрей Капскі быў вельмі эмацыйным пасля гэтай перамогі. І калі я кажу вельмі, я маю на ўвазе вельмі. Вось так выглядае кіраўнік каманды, да якога можна падыходзіць і прасіць прэнкі. Толькі, на жаль, грошы ў Андрэя Капскага не тое, каб ёсць. Але да грошаў мы яшчэ дойдзем, там увогуле сумная гісторыя. А пакуль пра рэнесанс. Так, мы адбіваліся амаль всю гульню, але дачакаліся сваіх момантаў. Момант заўсёды будзе, проста трэба ўлічваць, што мы самая маладая каманда ў гэтай лізе. Хто б там што не казаў, хто б там не спрабаваў амаложвацца. Мы даказваем гэта дзеяннямі. І беларускі футбол цяпер праходзіць эпоху адраджэння. Просто цікава, канешне, які сэнс укладае малодшы Капскі ў гэтыя словы. Просто каб вы адчулі тое, у чым жыве сённяшні Батэ і сённяшні футбол агулам, вось што яшчэ сказаў Андрей Капскі. У нашай сённяшняй гісторыі грошы не галоўнае. Мы справімся. Зразумела, што гэтая перамога дасць нейкія магчымасці. Дзякуючы дзяржаве хлопцы атрымаюць нейкую прэмію. Дай Бог, каб яе, вядома, узгаднілі і далі. Па меншай меры, паводле новага закона пра падтрымку спорту, такая прэмія за перамогу ў Кубку прадугледжана. Я вельмі рады за хлопцаў, што яны змогуць сабе нешта дазволіць. Напрыклад, новыя буцы купіць. Ці яшчэ што-небудзь. Гэта проста нейкі гімн, прабачце, беднасці, ну сур'ёзна. То бок прэмкі за кубак дасць дзяржава, калі дасць, бо Капскі падкрэслівае, што там трэба яшчэ каб узгаднілі. І на гэтыя магутныя сродкі футбалісты могуць купіць сабе хіба толькі новыя буцы. Хаця размова ідзе пра 70 000 рублёў. Такія прызавыя ад дзяржавы за перамогу ў Кубку краіны. Не ведаю, як будуць размяркоўвацца гэтыя сродкі, але дакладна хопіць больш, чым на одну пару буцаў для гульцоў. Ну ці там буцы прэміальныя, ўсё ж такі белфутбол у адраджэнні. У лідскіх кедах ужо не пабегаеш. Я, канешне, тут жартую, прабачце, але сітуацыя выглядае вельмі і вельмі сумнай. Вось гэтыя словы Капскага ну ніяк не мэтчацца з нейкім поспехам. Але, канешне, калі мы кажам пра заробак, тут Батэ ўсё ж такі сваё атрымае, проста не зараз. Праз перамогу Кубку каманда згуляе ў лізе канферэнцыі. Больш за тое, пры лёсаванні першага раунда турніра каманда будзе сеянай. Хаця не ведаю, ці дапаможа гэта сённяшняму Батэ. Але як мінімум за першы раунд кваліфікацыі грошыкі будуць, а гэта на хвіліначку 150 000 еўра. Для цяперашняга Батэ, падаецца, гэта вельмі і вельмі сур'ёзная сума. Далей зноў тэма Ігора Стасевіча. Калі шчыра, я ўжо ад яе стаміўся, але кожны раз знаходзяцца нейкія новыя нагоды аб гэтым гаварыць. Што там сказаў легендарны беларускі футбаліст, каб ахоўнік Лукашэнкі дазволіў яму гуляць у футбол. Трэба прызнаць, што аднойчы я зрабіў няправільна адрэагаваў на падзеі, што адбываліся ў роднай Беларусі. Маё дзеянне ішло насуперак здароваму сэнсу. Калі мяне віншавалі з 732-м матчам, уручылі дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь. Я чарговы раз ганарыўся тым, што выступаў за зборную, абараняў гонар краіны, паважаць сцяг, гімн, герб. Гэта абавязак і доўг кожнага беларуса. Трэба любіць сваю краіну. Зараз, канешне, прабачце, але тут я проста не магу не ўставіць вось гэты фрагмент з літаратурнай класікі. Мы не уничтожаем еретика, который противится нам. Пока он противится, мы не уничтожаем его. Мы делаем его одним из нас, прежде чем убить. Делаем его мозг идеальным, прежде чем выключить. И когда не останется ничего, кроме скорби и любви большого брата, мы начисто изымем вас из истории, превратим в газ и отправим в стратосферу. Я не ведаю, сколько будет цягнуцца гэтая гісторыя, што яны хочуць ад Стасевіча, але сітуацыя максімальна ідыёцкая. Прычым для ўсіх бакоў. Вось я прачытаў каменты, і там вось была, падаецца, перапіска людзей, якія цалкам падтрымліваюць, што вось адбываецца зараз у краіне, але нават яны не могуць усяго зразумець. За што извинения, Игорь, с твоей стороны ничего такого вроде не было. Что за вредительство белорусскому спорту? Верните людей в спорт, хватит, уже 6 лет прошло. Главное, что вовремя опомнился. Те, кто вернулся или хочет вернуться, пора везде восстанавливать. От этого только польза стране будет.
але нешта партыя не спяшаецца. Ды і наконт самой цытаты Стасевіча ён кажа аб тым, што на яго раўняюцца маладыя гульцы. Гэта так, толькі на жаль, зараз яны бачаць проста такі прыклад прыстасавання. Зноў такі я не ведаю, навошта гэта робіць Ігор Стасевіч, можа калі-небудзь мы і даведаемся, але пакуль ну вось так. Што тут яшчэ дадаць, я не ведаю, што столькі было в гэтым всім сказано. Давайте пакуль іншыя навіны. Футбольны клуб МЛ Віцебск правёў вось такую вось сустрэчу, дзе прывітаў дзяцей з так званай ДНР. От нашего клуба, как от большой спортивной семьи, каждому ребенку были вручены якія подарки? Специальные. Якія яшчэ нюансы тут можна дадаць? А ніякіх, бо ніякай інфармацыі на сайце МЛ аб гэтым няма. У інстаграме таксама ніякіх дзяцей з ДНР. Больш за тое, і ў телегі пост даволі хутка выдалілі. А чаму так? Засароміліся? Мабыць, клуб проста не захацеў публічна набліжацца да гэтай тэмы з дзяцьмі з ДНР. Там крымінальныя справы заводзяць за вываз украінскіх дзяцей. Так і на адхіленне можна нарвацца, ну, у тэорыі. Інакш нельга зразумець, чаму прыватны клуб увогуле упісаўся гэта спачатку і чаму у выніку даў заднюю. Калі раптам вы перажывалі і не маглі знайсці сабе месца, то спакойна, ўсё ў парадку. Сабака Арыны Сабаленкі Эш быў акрэдытаваны на Ролан-Гарос. Цікава, як прэс-цэнтр Ролан-Гароса разглядаў гэтую заявку. По всем признакам ты пёс, по всем нахуй, кроме верности, блядь. Дарэчы, пра вернасць. Вот што расказала Арына Сабаленка. Многія трэнеры казалі мне, што я недарэчная і што адзінае, што я магу рабіць, гэта перабіваць мяч. Што я ніколі не траплю ў топ-100. Але менавіта Шакуцін, былы кіраўнік Федэрацыі тэніса Беларусі, па-сапраўднаму паверыў у мяне. Былі іншыя людзі, якія верылі ў мяне, але менавіта ён мне дапамог. Увогуле, у Шакуціна, конечно, цікавае жыццё. За апошнія некалькі год ён і пад санкцыі ЗША трапіў, і ў Беларусі быў арыштаваны. І па мне стреляли, і я упал в лужу нахуй, блядь. Але падкрэслю, што шмат хто з тэнісістаў азначае яго ўплыў, калі вось той быў кіраўніком Федэрацыі тэніса. Можа, як бізнесмен ён так сабе, але як вось спартовы функцыянер, ну вось пэўнае пытанне ён вырашаў. Яшчэ пра Ролан-Гарос. Александр Сасновіч у другім раўндзе кваліфікацыі турніра згуляе супраць францужанкі Асіян Дадэн. Дадэн вядомая тым, што падчас паўзы ў кар'еры зрабіла аперацыю па павелічэнні грудзей. А гульню ў тэніс яна сумяшчае з працай мадэллю на OnlyFans. Давайте так, я дакладна нічога не маю супраць. Мне проста сапраўды вельмі цікава, вось як такая грудь. Не ведаю, ці не замінае яна гуляць у тэніс карацей. Так, і зараз навіны хакейнага менскага Дынама. Галоўны трэнер каманды Дмітрый Квартальнаў застаўся на сваёй пасадзе, аб гэтым піша рэсурс Метарэйтингс. Причем, что цікаво, ключевым фактором в утверждении кандидатуры 60-летнего специалиста стало решение Александра Лукашенко. Ну, что тут скажешь? Ці здзіўлены, я думаю, что не вельмі. Чтоб там ген-менеджмент клуба сабе не думаў, рашэнне ў Дынамо прыймаюць не яны. Бо калі памятаеце, шмат было пікіровак паміж Антоненкай, Квартальным і не толькі там паміж імі. І ўжо падчас серыі другога кола Кубка Гагарына звальнялі там трэнера, але вось не звольнілі. Цікава іншае, вось Квартальным застаўся, ён ведае, што менеджмент клуба хоча ці там хацеў яго зліць. Менеджмент ведае, што трэнер гэта ведае, але цяжка будзе захоўваць добрую міну пры такой гульні, не? Заканчивается контракт у Квартального, а остается ли он в клубе? По поводу тренерского штаба Дмитрия Вячеславовича скажу так, что все решения по тренерам и по спортивному менеджменту мы прымаць не будем, бо там уже за нас все давно приняли. Ну и бог з імі. Давайте лепей порадуемся за экс-гульца энергетика БДУ Абдукадыра Хусанова. Ён увайшоў у лік прэтэндэнтаў на прыз найлепшаму гульцу сезону Манчестер Сіті. Але мне і дагэтуль не верыцца, што са стадыёна Сімашка можна зрабіць настолькі вялікі крок наперад. Але як мы бачым, можна. Цісніце падабайку, калі будзеце сачыць за Хусановым на чэмпіянаце свету. Дарэчы, цікава, у якіх бутсах ён будзе там гуляць. Бо, ну, ведаеце, Манчестер Сіті выйграў ўсё ж такі Кубак Англіі. Напэўна, будуць нейкія прэмкі, ну і Хусанов за гэтыя грошы набудзе новыя бутсы для сябе. Ці гэта не ва ўсіх краінах так працуе. Ладно, все. Дзякуй за прагляд. Падабайкі, каментары, падпіскі. Гэта нам вельмі ўсё дапамагае. Будзем разам чакаць добрых навін. Пакуль-пакуль.